Гэтае месца я некалькі разоў праязджаў. А тут насамрэч нейкі востраў. Можна проста забыцца пра ўсё і адпачываць. Добрага ранку. Учора ўначы мы ехалі і раптоўна знайшлі вось такое цудоўнае месца на беразе мора. Калі мы прыехалі сюды, была гадзіна ночы, і нават не відаць было, што тут адбываецца. Але ось у тым напрамку каля ручья 3 машыны стаялі, яны ўжо зараз ехалі. У тым напрамку я бачу прынамсі 2 машыны. Гэта значыць месца такое папулярнае сярод невялікага кола людзей. Не холоднае. Так, а на тым беразе стаіць сапраўдны кемпер. Яшчэ адна машына. Сабака бегае. А там уверсе лагер разбіраецца. Такі маляўнішы ручай з парогамі, а назвы на карце не падпісаны. Я ўпэўнены, што яна ёсць, але не бачна. Пры жаданні яго можна перайсці пешшу. Тут зусім не глыбока. І вось ён адразу ўпадае у мора. Мне здаецца, тут заўсёды ціха, а не толькі падчас адліва, як зараз. Параўнуйце, як змяніўся ўзровень вады за 1,5 гадзіны. Канешне, збоку ўсе гэтыя астраўкі выглядаюць зусім не так захапляльна, як яно было з вышыні гары. Яны, напэўна, выконваюць ролю хвалярэзаў, таму ў гэтым заліве заўсёды спакойна. Птушкам зручна паляваць на рыб, мусіць ім добра бачна. І калі што, то можна схавацца на гэтых астравах. Наўрад ці іх там хтосьці патурбуе. А зараз мы перанясемся крыху далей, у глыбіню Церскага раёна. Яшчэ учора мы заехалі ў Запаляр'е, а ўжо сёння на пэўны час мы яго пакідаем. Тут знаходзіцца мяжа паўночнага палярнага круга і месца прыцягнення паўночных вандроўнікаў, як мне здаецца, перамясцілася з трасы кола вось сюды, таму што на трасе стэлы больш няма. У мінулым годзе тут было значна чысцей. Размалявалі заразы. Гэтае месца я некалькі разоў праязджаў, але з такім добрым надвор'ем я тут упершыню. Што яшчэ можна пабачыць? Ягады, якія, напэўна, не паспелі яшчэ. Незразумела. І лішайнікі. А не, тут таксама ёсць чарніцы. Але не шмат. І на гэтым пакуль усё. Ага. І вараніка шыкша. І вільготныя салфеткі. Што яшчэ цікава, тут няма камароў. Неяк странна нават. Едзем далей.
Нарешті приехали до берега Белага мора. На гэты раз аметыставага берага. Гэта наша за сёння другая забава з усіх запланаваных. Такое сонечнае надвор'е. Здаецца, я тут яшчэ не быў. Паветра цёплае, але дзьмуе не слабы такі вецер. Сярод ягад тая ж самая чарніца, шыкша. Ой, паглядзіце, як яе тут шмат. Каму прывезці кепку, калі ласка, пішыце. Гэтая скала, паводле некаторых звестак, завецца мысам Карабель. Я папрашу вас гэта запомніць, значна пазней мы да гэтага вернемся. А з боку берага ніякага карабля я тут не бачу. Толькі чайкі на ёй сядзяць альбо лётаюць вакол. Нейкі разведвальнік прыляцеў, глядзіць, што я тут раблю. Калі вы бралі малаток на гару валасяную, то і на аметыставым беразе ён таксама спатрэбіцца. Будзе значна лягчэй здабываць сабе сувеніры. Прынесла морам бярвенне. Адкуль яно ўзялося? Ну-ка. А вось мокрыя каменьчыкі. Яны выглядаюць значна лепш, чым сухія. Цікава. Ось такая забава. Вось паглядзіце, з гэтага бока намыла, з гэтага намыла, і дзесьці пасярэдзіне, незразумела як і чаму, таксама ёсць. Быў цэльны камень, ось такі, ён раскалоўся, а ўнутры, ну, такі мінеральчык, гэта і ёсць аметыст. Все разлетается на маленькие щепки. И не бачно нельзя. Так, сябры, ось он раскололся на такие шастышки, якія яшчэ не былі на сонцы і не паспелі выцвесці. Яны не просто фіолетавыя, яны цёмныя, амаль чорныя. Але калі яны поляжаць некалькі дзён, то стануць светлымі, страцяць свой колер. Ось такая ситуация. Лежаў кавалак, некалькі дзён таму хтосьці яго раскалоў, і вось ён такі, полежаўшы на сонцы, бело-фіолетавы, ледзь-ледзь заметны колер. Ну, з гэтага боку яшчэ ёсць, з гэтага ёсць, а вось так ён лежаў на сонцы. Таму, калі у вас ёсць аметысты, хавайце іх у цёмнае месцы. І тады яны прабудуць прыгожымі максімальна доўгі час.
А небо зноў праяснілася, хмары сышлі. І гэтая скала, на якой жывуць шайкі, зноў прыгожа выглядае. Вось пра што я гаварыў. Невядома, колькі часу ляжыць тут пад сонцам гэты камень, але мінеральны слой амаль страціў свой колер. І он бела-ружовы. Нягледзячы на тое, што спачатку ён быў фіолетавым. Увогуле ёсць сэнс браць вось такія каменьчыкі і глядзець, што ляжыць пад імі. Бо аметысты, которые там знаходзяцца, яны, як казаць, яшчэ у добрым выглядзе. Але ўсё роўна мне больш падабаецца шукаць каля вады. Бо тут каменьчыкі, па-першае, самыя свежыя, намытыя морам, а па-другое, яны адпаліраваны, гладзенькія такія. О, глядзіце, якая прыгажосць. А ось яшчэ. Ось так іх намывае. О, калі ласка, якая прыгажосць. Пакуль што вельмі цёмна. Няхай палежыць. Дасюль ужо даходзіць вельмі рэдкі турыст. Вось тут месца ўжо такое часткова дзікае. А я-то думаю, чым гэта так пахне. А гэта крэветкі. Адразу каля вады растуць шматлікія жоўтыя кветачкі расходніка едкага. І скрыпень. Калі хто любіць заварваць, яго там зашмат. Там жа быў заўважаны ядловец з ягадкамі. Тым вечарам было даволі людна. Адны з'язджалі, іншыя прыязджалі. Для якаснага адпачынка трэба было знайсці утульнае месца. І ў мяне на прыкмеце такое мелася. Проста казка. Альбо песня. Што скажаце? Калі ўжо скончылі вячэраць, да нас завітаў конь. На жаль, пачаставаць было няма чым. Я толькі асцярожна пагладзіў яму храпу. Конь зразумеў, што нічога не дамо, і пайшоў сабе далей. Так, сябры. Я знаходжуся прыблізна ў 7 кіламетрах
ад аметыставага берага. Ось ён там, дзе месяц на ўсходзе. Зараз 1 гадзіна ночы. Нягледзячы на тое, што палярны дзень ужо скончыўся дзесьці напрыканцы ліпеня, але вы бачыце, неба светлае, у тым напрамку поўнач. Сонца не апускаецца ніжэй за 7-8 градусаў за гарызонт. Гэта значыць, што вячэрняе змярканне пераходзіць адразу ў ранішняе, і тут не будзе зусім цёмна. На небе акрамя месяца бачна найбольш яскравыя зоркі, але, на жаль, камера іх вам не перадасць. На гарызонце я не ведаю, ці бачыце вы адлюстраванне месячнага святла ад вады. На мора зараз адліў. Вода адышла 10 метраў на 50, можа крыху больш. Раніцай у 7-8 гадзін будзе максімальны ўзровень, калі вода падыдзе даволі блізка. Вось такія справы. Да новага ўключэння. Так, сябры, добрага ранку. Зноўку я не паспеў да максімальнага ўзроўня вады. Зараз мы паглядзім, ці ёсць тут хто. Не, зачынена. А тут ужо даўно няма. Ось тут нехта ёсць. Нават не адрываецца. Мора даходзіла дзесьці ось да гэтых раслін. Але мы плануем застацца тут яшчэ на дзень, таму увечары я абавязкова паспею. А пакуль можна па-сапраўднаму адпачыць. Нікуды не спяшацца, нікуды не збірацца, а проста сядзець на месцы, адпачываць. Там нейкія птушкі спалохаліся. Супраць сонца не вельмі бачна. Ну, добра. Тут такі незвычайнай формы бераг, як ён мог утварыцца. У адзін бок усё гэта схілена і такімі вось слаямі выглядае. Падчас адліва тут можна асцярожна пахадзіць, а збоку яно нават падаецца чымсьці грозным. Калі падрабязна разглядаць мапу, то на ёй гэты мыс таксама бачны. А пры максімальным узроўні вады яно амаль цалкам хаваецца. І гэтак штодзённа, двойчы за суткі. Ну, ось такая лакальная прыгажосць. Надышоў час паглядзець, што тут яшчэ ёсць і куды можна пайсці. І пачаў я з заходняга напрамку. Мора пакрысе адыходзіла, зямля прагравалася, але не праз тое, што мора было халоднае. Сонца падымалася вышэй і вышэй. А тут насамрэч нейкі востраў. Паглядзіце, вода праходзіць паміж ім і берагам. І вось туды прыходзяць хвалькі. А тут такі заліў невялічкі.
Так. Я ўвогуле чакаў тут убачыць ручай, як ён упадае ў мора. Там нейкія разбурэнні, і вода сюды не даходзіць. Мора хвалюецца раз, мора хвалюецца два, і гэтак да сконца. А на беразе пры жаданні можна знайсці шмат сухога бярвення, калі вам патрэбна для вогнішча, на абагрэў, на гатаванне ежы. Тут такога шмат, мора прыносіць незразумела адкуль вялізныя кавалкі. Часам трапляюцца нечаканыя знаходкі. Я нават не хачу ведаць, чаму яны тут засталіся. Безліч ракавінак, нібы хтосьці семкі рассыпаў. Сябры, раптоўна заўважыў сляды таго каня ці кабылы, якая прыходзіла да нас увечары. Але гэтыя сляды свежыя. Я бачыў, як яна прыходзіла і ранкам, аблізнула палатку і пайшла. Я так разумею, у сярэдзіне ночы яна дайшла да Аметыставага берага, павітала ўсіх турыстаў, якія там знаходзіліся, і пайшла у зваротным напрамку да кашкаранцаў і корміцца там. Наогул ніякага ручая тут няма, але ёсць мора, і гэта цудоўна. Можна проста забыцца пра ўсё і адпачываць. А пра што забыць не атрымаецца, дык гэта пра запасы чыстай вады. Але зараз не аб гэтым. Вада, якая заставалася ў гэтых лужах, даволі добра прагравалася. Але, на жаль, яны не былі хоць сколькі-небудзь глыбокімі. Калі дайсці яшчэ далей, вось да першых хваляк, якія мора прыносіць, то там вада становіцца халоднай. Бераг даволі палогі, таму, каб акунуцца цалкам, трэба ісці неяк зусім далёка. Я нават не ведаю колькі. Нечакана я прыйшоў на той самы востраў, про які недавно гаварыў. Адліў яшчэ не скончыўся, ён цягнецца, але вось тут такі маленькі струменьчык цячэ з аднаго краю да другога. Крыху пазней я нарэшце вырашыў паспрабаваць апаласнуцца. І, дарэчы, гэта была моя першая спроба мора за ўсё жыццё. Гэта я так люблю плаваць. А тут у вадзе адбываецца жыццё. Хтосьці поўзае, хтосьці плыве, альбо зарываецца ў пясок. Зноўку скрыпень, можна нарыхтаваць на год наперад, але я проста любаваўся. Сярод смачных ягад я знайшоў толькі вадзяніку. Шведскі дзёран там таксама сустракаўся, але яго лепей не есці. Вось гэтая дарога вядзе паралельна вось той грунтоўцы адразу на Аметыставы бераг. Ён тут не так далёка, прыблізна 7 кіламетраў. І я бачыў, некаторыя машыны праязджалі менавіта па ёй. І з гэтага ж месца добра відаць на гарызонце тую скалу, на якой жывуць чайкі. Яшчэ тое месца завецца мысам Карабль. Калі вы паглядзіце сваімі ўласнымі вачыма, а лепей у бінокль,
то будзе здавацца, што недзе там на гарызонце стаіць карабль. У нейкі час мне нават падалося, што іх там 2. І гэта растлумачыць я ўжо не магу. Я праверыў гэта сам, і яно сапраўды так. А вось у тым напрамку, у заходнім, калі адысці ад берага метраў, прынамсі на 50, а лепей 100, вы зможаце пабачыць Кашкаранцы. Гэтая вёска знаходзіцца на ўзвышша і крыху выдаецца ў мора. Таму адсюль бачны дамы, трубы, вышкі і гэтак далей. Ну, а тут месца спакойнае, амаль нікога няма. Час ад часу праязджаюць машыны. І напрыканцы я пакажу амаль максімальны ўзровень вады. Калі тут усё затапіла, і багавінне, і прыроднае смецце, і тыя скалы амаль схаваліся пад ваду. Але не забывайцеся, што гэта поўнач. Як толькі сонца схавалася за гарызонт, адразу пахаладала. Але ў памяці ўсё роўна засталіся найбольш цёплыя і светлыя моманты. На гэтым наша падарожжа не канчаецца. Наступным разам працягнем з іншай лакацыі. Усім, хто даглядзеў, шчыры дзякуй. І да сустрэчы.